ж яно? Добрага ранка, сябры! Я шукаю сваю ляльку. Вы не бачылі? Не. Можа, яна пад стол упала? Не, і там няма. Што ж я буду рабіць без сваёй любімай лялькі? Ну, куды яна падзелася? А можа, яе нехта ўсяў? Толькі хто? Правядзем следства. Так-так. Учора я з ёю гуляла ўвечары, а потым паклала сюды. А гэта што? Ага, кніжка. Вядома, яна Лесікава. Чыё ж яшчэ? Значыць, гэта ён узяў. Ну, Лесік, толькі вярніся дадому. Прывітанне, Кася. Прывітанне, прывітанне, Лесічак. Дзе ты быў учора вечарам? У двары. Мы з сябрамі цэлы вечар у хованкі гулялі. Так цікава было. У хованкі, кажаш? Ну-ну, ну-ну. Што ну-ну? І чаму ты так на мяне глядзіш? Не разумееш. Не. А сваю віну ты хоць крыху адчуваеш? Якую віну? Лесік, прызнавайся, інакш горш будзе. У чым прызнавацца? На што ты ўзяў маю любімую ляльку без дазволу? Я? Ты што, Кася? Я не браў. На што яна мне? Ага, не браў. А чыя кніжка тут валяецца? На месца злачынства. Мая. Я, відаць, яе проста забыў. Зараз прыбяру. Не чапай. Гэта доказ таго, што ты тут быў. Ну, ну быў, вядома. Кася, я табе слова даю, што не браў. Няўжо ты мне свайму сябру не верыш? А сябру можна браць чужыя рэчы без дазволу? Ну, колькі табе паўтараць? Гэта не я! Не паверу, пакуль не прадставіш іншых доказаў. Даю табе некалькі хвілін, пакуль мультик ідзе. Не будзе доказаў, будзеш вінаватым. Сябры, глядзіце мультик, а ты думай! Лесік, ёсць у цябе доказы, што не ты маю ляльку ўзяў? Не, але я дакладна не браў. Ха, не веру. Добрай раніцы, сябры. О, Настя, прывітанне. Як добра, што ты прыйшла. Скажы ёй. Што сказаць, Лесік? Што я не браў яе ляльку. А кніжка кажа, што браў? Не браў. Браў. Стоп, стоп, нічога не разумею. Якая лялька, якая кніжка? Лялька мая, яна знікла. Вось з гэтага самага месца, дзе зараз ляжыць Лесікава кніжка. Але я яе не браў. Кася, мне здаецца, Лесік сапраўды не браў. Дык вы заадно. Значыць, вы яе разам і забралі. А давайте зараз жа. Крыўдна нават. Кася, ну чаму ты не давяраеш сваім сябрам? Я ёй гэта ўжо казаў, а яна слухаць не хоча. Бо лялька была. А зараз няма. Акрамя вас тут ніхто не ходзіць. Кася, а можа ты яе кудысьці аднесла і забылася? Я? Ды вы што? Я яе... Ой. Што? Я ж учора з ёю хадзіла ў госці да адной дзяўчынкі, да Машы. О, дык ты яе там і пакінула, а на нас віну звальваеш. Угу. Не можа быць. Я яе не магла там забыць, здаецца. Гэта мы зараз і праверым. Алло, Маша, прывітанне, гэта Настя. А Кася ў цябе выпадкова сваю ляльку не забывала? Забывала. Ой, яна там. Дзякуй, Маша. Кася днём сёння за ёй прыйдзе. Бывай. Ну, з кім не бывае? А на што ты мяне вінаваціла, не разабраўшыся? І мяне. А што я павінна была падумаць, калі не знайшла яе? Што пачынаць пошукі ў першую чаргу трэба з сябе. А не вінаваціць сяброў, якія цябе ніколі не падводзілі. Так можна і без іх застацца. Дык што? Вы цяпер мне не даруеце? Ніколі, ніколі. Ну і правільна, я сама вінаватая. Як я магла вам не паверыць? Класічка, ну
не плач, вядома, мы табе даруем. Пасля таго, як ты ў нас прабачэння папросіш. Я папражу, хоць 100 разоў. Ну, столькі нам не трэба. І аднаго хопіць. Я была неправая. Мне трэба было спачатку падумаць, а потым казаць. Ніколі, ніколі так болей не буду. Прабачце мне, калі ласка. Ну, вядома, мы табе прабачаем. Мы ж сябры, а сябры ніколі не кідаюць адзін аднаго. Нават калі нехта з іх зрабіў памылку. Ура! Дзякую вам! Вы самыя лепшыя! А цяпер у гонар нашага прымірэння прапаную паглядзець мульці. Здорава! Уключай хутчэй! Пачынаецца! Глядзім! Малюеш, Настя? Намалявала ўжо. Вось, глядзіце. І загадайцеся, што гэта? Загадачка такая. Так. Ой, я люблю загадкі. Які ў вас ёсць думкі? Ну, гэта на паласаты ложак вельмі падобна, толькі без падушкі. І праўда падобна. Ну што, мы ўгадалі? На жаль, пакуль што не. Гэта не ложак. Думайце яшчэ. Тады, можа, гэта піяніна? У яго такія ж чорныя і белыя клавішы. Не, гэта не піяніна. Добрая версія. А можа, гэта зебра, такі паласаты афрыканскі конь? Іго-го! Ну як, правільна? Я сапраўды намалявала зебру. Ура! Мне прыз! Толькі не афрыканскую, а нашу, яку можна сустрэць на кожнай вуліцы. Як? Просто вось так ісці і ўбачыць? Так. Жартуеш? Не, глядзіце самі. Уявіце, што гэта дарога. Уявілі. А гэта машына. А потым з'яўляецца пешаход. Стоп, машына! Пешаходу трэба перайсці дарогу. А-а-а! Так гэта пешаходны пераход! Правільна! Як мы адразу не здагадаліся? Мы ж такіх сапраўды шмат на вуліцы бачым! Я нават ведаю, што яго і назвалі зебрай, бо ён такі ж паласацікі, як афрыканскі конік. Падумаеш, усе гэта ведаюць! І што зебра патрэбная, каб пешаходы маглі небяспечна перайсці вуліцу! А я ведаю, што машыны перад такімі палоскамі сцішваюць рух, прапусціць людзей. А я яшчэ ведаю, што калі падыходзіш да пешаходнага перахода, трэба спачатку паглядзець налева, а потым пасярэдзіне направа. А я ведаю. А я ведаю, што... Ну, хопіць, хопіць. Вы абодва малайцы. Дзяўчынкі, а вы ведаеце, што? Што? А я аднойчы бачу, як адзін хлопчык бег праз дарогу там, дзе зебры не было. Ай-яй-яй, гэта ж вельмі небяспечна. З ім нічога не здарылася? На шчасці не, але я так за яго хваляваўся. Хлопчыкі і дзяўчынкі, ніколі не пераходзьце вуліцу там, дзе няма пешаходных пераходаў. Адшукайце лепш паблізу зебру, падземны пераход ці светлафор. Абяцайце, вось і цудоўна. По-моему, усе ўсё запомнілі. Выдатна! Тады самы час паглядзець яшчэ адзін мульцік. Глядзім! Ну, вось і ўсё на сёння, сябры. Наша вясёлая ранішняя праграма падышла да завершэння. Спадзяюся, вам яна спадабалася. Вось і цудоўна! Не сумуйце! Хутка ўбачымся. З самага ранку. У нашым дабраранку. Да пабачэння.